Продукты для програмы «Ешь, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. Прывітанне, сябры! У эфіры самая смачная кулінарна-фальклорная праграма «Еш, пакуль не запяеш». І сёння ў нашай студыі, ці кухні, можа так лепей нават сказаць, Сяржук Маркаў і Іван Кірчук. Іван Іванович, прывітанне, вітаем усіх. І сёння ў нас будзе смачна і насычана ва ўсі бакі. Продукты у нас зусім простыя, абсолютно простыя. І, як вы можете заўважыць, ніякіх камбайнаў у нас не будзе. Так, у нас не тое, што аўтэнтычны. Як бабулі рабілі. Вось, як бабулі рабілі. Вось звычайныя цёрачкі, тарачкі такія. Все простенька, ніякіх прыбабахаў гэтых не існуе на нашай кухні. І сёння мы будзем гатаваць клёцкі з душамі, якія літаральна колькі 3 гады, здаецца, таму ўключылі ў спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў. Это такая страва, якая больш, канешне, уласціва паўночнаму рэгіёну, Віцебшчына, асабліва заходняя частка, і Лепельшчына, і Чашніччына, і Браслаўскі раён, і Верхнядзвінскі шмат. А хто ўжывае, раней гэтая страва была такая памінальная, на дзяды. Так, на дзяды. Але потым амаль кожныя выходныя пачалі яе рабіць, калі сям'я збіралася за сталом, і ў маёй сям'і, напрыклад, на ўсе святы было. Не толькі на дзяды, дзень народзіны клёцкі, Новы год клёцкі, і ўсё з душамі. Душа, у дадзеным выпадку, гэта фарш. Ну, чым вы начыніце, то і будзе. У нашым выпадку гэта класічныя будуць клёцкі з душамі, з фаршам, з бульбы. Тут бачыце ўсё, цыбуліна, яйкі, все просто. Продукты для програмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. Пачынаем, і пачынаем мы вельмі аўтэнтычна. Нагадваю, ніякіх камбайнаў. Вось такая, да, не сырная, не вось гэта. Шмат хто пачынае рабіць на вось гэтую на крупную. Не, так не пойдзе. Вось так мы робім. А Іван Іванович сказаў: о, ўжо пачалося. Я хочу дадаць, што якраз менавіта ў гэты дзень была яшчэ і споведь дзежкі. І ў адной з экспедыцый я менавіта записываў і каравайныя песні, і спявала бабуля: «А печка рагочая, а печ рагочая, караваю хоча». Праўда, пра дзежку не спявала, спявала і пра прыпечак песню. І менавіта ў гэты час якраз дзежку мылі, чысцілі і не расчынялі ў ёй хлеб, давалі ей трошкі падрыхтавацца да споведзі. Ну, я так мяркую, што раней крамы не было. Таму вельмі прыемна было з'есці свой хлеб. Ну, да хлеба ж увогуле так вельмі сур'ёзна ставіліся. Калі, наколькі я ведаю, калі нават лустачка нейкая падала на зямлю, то адразу падымалі, цалавалі і прасілі прабачэння. Ну, гэта ў нас таксама было, бабуля гэта распавядала. А я хочу сказаць, што менавіта яшчэ званочкі нейкія, яны быццам бы чысцяць прастору, таму, відаць, калі мы трошкі зробім нейкага... Падзінькаем, то душы якраз вельмі добра упакуюцца ў гэту бульбу. Але, ведаеш, шмат матэрыялаў існуе пра тое, як менавіта лекаваліся нашы продкі ў храмах, калі былі эпідэміі. Здаецца, японцы рабілі нейкія эксперыменты і глядзелі, як уздзейнічала звон на чалавека.
Ну і вырашылі, што якраз усе мікробы знікаюць, калі гучаць званы. Званы. Так. Таму зараз так модна стала, зараз, калі ўваходзіш у кватэру, Заўсёды, ну так. званочкі І у нас вісяць. таксама ёсць тут розныя. У кватэры, у крамы. Яны, бачыш, Адкуль яны? По-рознаму. Па-першае, ну, ведаеш, я шмат вандрую і маю нейкія гастролі з гуртом Троіца, таму вось гэта я зрабіў майстар з Англіі, Стів Хабек. А гэты звон з Тібету. Зразумела, што ёсць і беларускі, але ўсе не магу прынесці адразу. Можа, іншая нейкая перадача будуць. А мне здаецца, вельмі прыгожыя. І нават з Тыбету ёсць. Ёсць. Это про Тыбет вы казалі таксама, што ну зараз як модна вельмі вегетарыянства, што ў Тыбеце нават просяць прабачэння. Ну, не толькі ў Тібеце. Кажуць, што вегетарыянцы. Бярэш памідорчык і просіш прабачэння. Ці ў хлеба. Ну, можа так быць. Я хто жыве на гэтым свеце? А яшчэ гэты час, у які мы зараз з вами сабраліся, у іншых народаў гэта было такое свята жывёл і свята коней. Такой песні пра коня, там менавіта, ну, конь. Ёсць такія рэкруцкія песні. Конь мой сівы, завязі мяне домой. Такія рэкруцкія песні, калі конь успамінаецца. Ай, Кося мой, Кося, і чаго ж ты не весіў? Якраз добра трэш. І ой, чаго ж ты не весіў? Чаго ж ты не весіў, галаву і павесіў? Эй, галаву павесіў. Вельмі старая песня, таму што тут якраз конь размаўляе з гаспадаром, кажа, ты ў карчомку заязджаеш і п'еш гарэлачку, мне нічога не даеш, а мы ўжо капаточку і клёды прымерзлі, і грыўку снегам занясло. Цікавая такая песня рэкруцкая. Ну, таму што, па-першае, служба ў войску была бестэрміновая. Гэта ўжо потым ёсць звесткі, што Пётр I ўвёў 25 гадоў тэрмін. Таму хлопцы ад'язджалі і маглі не застаць і маму, матулю сваю, не маглі і бацьку не застаць. Яшчэ і маладая магла не чакаць. Зараз 2 гады ніхто не чакае. Або год, а тут 25 гадоў. Ну. А мы яшчэ казалі пра тое, што зараз дзяды. Калі ўвогуле дзяды? Я ведаю, ну, звычайна, што ў лістападзе дзяды, восеньскія. Яны больш пашырана святкуюцца. І восеньскія. Ну, зразумееш, калі размаўляеш з бабулямі, яны кажуць, кожную суботу ёсць дзяды. Кожную? Кожную. Ну, ёсць розныя рэгіёны, таму могуць быць дзяды, могуць быць бабы і так далей, па-свойму. А бабы гэта як? Ну, памінаць бабуль. Бабуль. Жанчын, якіх няма. У якіх такіх рэгіёнах бывае? Здараецца? Ну, па-рознаму. Зараз табе так і не скажу, якіх менавіта трэба паглядзець мае ўсе запісы. А іх там тонны, напэўна? Ну, не тонны, але ёсць. Пераходзім да вельмі важнага этапа. Глядзіце, што нам трэба зрабіць. Калі мы робім дранікі, то нічога не трэба адціскаць. Вось гэты наш бульбяны такі фарш, так? Трэба, каб дранікі былі, ну, такія сакавітыя, насычаныя. Хаця, я таксама ведаю, што ж ёсць такі моманты, хто наадварот і на дранікі таксама адціскае сок і дадаюць яшчэ і моркву. Хто што. У кожных рэгіёнах па-рознаму. Але на клёцкі дакладна трэба абавязкова адціснуць вось гэтую, мы вось сюды зробім, не, вось сюды, так. Адціснуць гэтую бульбу, вось так. Ага.
толькі выкарыстоўваецца акарн падчас ну, такіх вялікіх канцэртаў вось у Троіцы. Зусім недавно, вось 20 год было, і канцэрты. На сольных трошки болей, пад 50 інструментаў. Всяго. Ну, з рознымі, вялікія, ліры, гуслі. І адзін з інструментаў ёсць нават зараз у калекцыі, якому больш за 20 гадоў. Гэта зноў-такі акарына, але іншая, таксама Дзяніс Гром рабіў. Таму такіх духавых музычных інструментаў даволі шмат. Гэты інструмент рабіў Сергей Койда з Барысава, а гэта з крупіц музычныя інструменты. Вось гэта з чаго? Сергей Койда, так рабіў? Так, ну гэта дрэва, гэта з дрэва зроблена. Мне, па-перша, вельмі, я кажу, корч спадабаўся, таму што мне заўсёды хацелася падысці, ўзяць на дарозе палку і пайграць. Ну, вось менавіта так і адбываецца. Мара здзейснілася. Мара здзейснілася, так. Глядзіце, мы зараз вось гэтую місачку прыбіраем. І што робім? Не ўздумайце толькі вось гэты сок, які мы адціснулі зараз з гэтай бульбы, выліваць. Ён павінен крыху пастаяць, каб выдзеліўся тут крахмальчык, так? І гэты крахмал нам будзе патрэбны потым замешваць бульбяное гэтае цеста. Я хочу сказаць, што гэта зусім розныя рэчы, калі ты проста гатуеш на кухні і калі побач гучаць музычныя інструменты. Абсалютна іншы настрой, і я нават думаю, што і стравы будуць зусім з іншым смакам. А я хочу дадаць... Давайте зараз пакажам. Глядзіце, вось такія камячкі ў нас атрымаліся. І зараз нам сюды трэба дадаць соль і яйка абавязкова. Потым мы будзем зліваць вось гэты сок, што я казаў, дадаем крахмал, дадаем крыху мукі і добранька, з добрымі думкамі, галоўнай, так, з добрымі думкамі старанна яго вымешваем. Дадаем яйка. Ты сказаў, што з музыкай. Я ўспомніў, што калі быў студэнтам, ну, даводзілася граць трошкі вяселлі. І вяселлі мы гралі ў розных рэгіёнах Беларусі. І, дарэчы, там, дзе на мяжы з Літвой, Гродзеншчына, то там ёсць такое маршы. І трэба зайграць тое, што папросяць у цябе госці. Але цікава было тое, што танцы скончыліся амаль там у 2 ночы, а ў 3 прыйшоў гаспадар, усіх музыкаў падняў. Чаго так ціха? Там і спім. А чаго вы спіце? Тут вяселле, трэба паграць. Бо бабулі пачалі ўжо чысціць бульбу, ідзіце граць. Ну, вядома, у 3 ночы не вельмі такі апетыт да музыкі. Але мне здаецца, што толькі паны маглі так сабе дазволіць, каб падчас прыгатавання была нейкая музыка. Бо матуля моя распавядала, што ўвесь час, калі яна дапамагала нам ксяндзам рыхтаваць нейкія стравы, ну, шмат маліліся. Зліваем. Зліваем гэты сок. Зараз пакажу, што ў нас засталося. Вось, глядзіце, атрымліваецца вось жывы бульбяны крахмальчык, вось такі. І я вось сюды, вось, Іван Іванович уже новы этап званочкамі пачысціў гэты крахмал, прастору. Зноў вымесіць. А вы ж самі з Ліды? Так, сам з Ліды. У вас часта вось гатавалі клёцкі? Ой, вельмі шмат. Розныя былі стравы, таму што мама вельмі ўдала ўсё гэта рабіла, і бабуля ведала. А потым да свят рыхтаваліся. Я кажу, што, напрыклад, успамінаючы, як жыла матуля і бабуля, тое, што памятаю, маглі там цэлы год пасціцца, не вельмі так шыкаваць, як кажуць. А ўжо рыхтаваліся да свята вельмі, ўсё куплялі. Так, ну што, нам трэба ўжо паставіць вадзічку на пліту, каб ужо кіпень у нас з'явіўся, бо будзем хутка ўжо фармаваць мы нашыя клёцкі з душамі і закідваць іх у рондаль. Ну што ж, Іван Іванович, будзем прыступаць уже да нашага начыння, да так званай душы. Дзіўна, канешне, але што начынне, так мяса... Чалавек таксама мае мяса. З мяса. Таму глядзіце, мы ўсё будзем рабіць простенька.
Зноў такі взяли звычайную цыбуліну і глядзіце, у нашым шоу няма вось гэтых паварскіх вось гэтых ножыкаў адмысловых таких крутых, тому што ні я, ні Іван Іванович не маем мы нейкай кухарскай адукацыі, просто людзі, якія любяць вельмі хтосьці гатаваць, а хтосьці паесці. І таму праграма у нас як называецца? Еш, пакуль не запяеш. Вось, і трэба ўжо нешта... Так, ці граць, ці спяваць. Штосьці ў рытме адбываецца, штосьці не. Адбываецца так. Штосьці так, а штосьці так. Вось гэта акарына яе зрабіла майстар Ганна жыве ў Заслаўлі, Ганна Мазоўка. І таксама, бачыш... Жанчына майстар? Так, і не адна ёсць такая. І я называю гэта так, з рога ўсяго многа, бачыш, на незвычайнай формы такой. Але я нават калыханку на яе іграю ў моноспектаклі. Мне таксама падабаецца, што гук. А калі вось мы казалі пра дзяды, якія на дзяды песні спяваліся, ці на памінальныя такія святы няма песень? Ну, я такіх не запісваў песні, магу толькі сказаць, што зноў-такі, па-першае, як там на дзяды? Да абеда плачуць, а потым скачуць. Потым скачуць. Ну, ідуць у царкву або ў касцёл, абавязкова павінны прыйсці на могілкі, пачысціць іх, прыбраць, новыя рушнікі павесіць, калі гэта час на рушнікі. Ну, зрабіць адмысловую вячэру, на якой успомніць продкаў. Яйка. Хоп. А ну, на вячэру таксама адмыслова нейкія справы спецыяльныя гатавалі? Ну, па-першае, абавязкова была памінальная тая страва, якая прысутнічала заўсёды. Куцця. Куцця. Ну, зараз у асноўным уже паўсюль з рысу гатуюць, але раней была ж яна з пшаніцы. Так. Так, глядзіце, я яшчэ дадам крыху, я вельмі люблю, і у нашым рэгіёне, напрыклад, у паўночным, вельмі распаўсюджаная такая прыправа, як кмен, ну, тмін, так? Напрыклад, я вельмі люблю нашага пісьменніка, ён сам з Лепельшчыны, Сергей Васильевич Рублеўскі, ён жыве ў Віцебску. Ён нават цэлае апавяданне прысвяціў гэтай прыправе, і ўсё ўзгадваў, што маці паўсюль дадавала кмен амаль ва ўсе стравы. Калі рыхтавала. І мы таксама зможам дадаць. Крыху малаватую місачку, канечне, ўзяў, але ну, паспрабуем ось так, каб тут сильно уже не заляпаўся наш такі белы абрус. Яшчэ дадам хачу шмат. Вось нам добра тут стаяць. Наша прыправа атрымліваецца, беларуская. Канешне. Замежныя каштавалі ў свой час, іх не было. Так. А вось пра бульбу таксама цікавыя на Магілёўшчыне. Ну, мы ж ведаем, што бульба не так адносна даўно і з'явілася, так, у Беларусі. І было вельмі цікавы такі быў выпадак на Магілёўшчыне, калі адзін з заможных шляхцічаў раздаў бульбу, ну, простаму люду. Давайте, сейце, засявайце, карміцеся. Яны ж называлі як яго? Чортавым яблыкам. Чортавым яблыкам. І калі ён даваў ім бульбу на насенне, што адбылося? Ён прыходзіць, і ўсё нічога не расце, нейкія колы такія, гэтыя калюцы растуць і ўсё. А потым высветлілася, што калі ён пад іх, яны, гэтыя людзі пад яго наглядам, пасадзяць бульбу, а ўночы гэты люд прыходзіць, і яны зноў іх выкопваюць адтуль. Выкапвалі проста, і ўсё. Ён пайшоў на хітракі. Што ён зрабіў? Ён перастаў даваць ім бульбу цалкам, клубень гэты, а ён пасек яе на чвэрці, і тады ўжо нічога не выкапаеш, і ўжо пайшоў у нармальны ўраджай. І вельмі хутка, канешне, набыла яна папулярнасць, як называюць у нас яе другі хлеб, то, канешне, для бедных сялян гэта быў і першы хлеб, і другі хлеб, і асноўная страва. Да, і шмат рэцэптаў зноў такі рыхтавалі. Так, ну што, фаршык наш, душа так званая, гатовая. Трэба нам паглядзець толькі, калі у нас ужо вода закіпае, то можна фармаваць нашыя клёцкі і закідваць іх у кіпень. І потым, як заўжды, самае
цяжкае у працэсе прыгатавання гэта чакаць. Ну што ж, сябры, самы у нас такі зараз прыемны, не, самы прыемны гэта калі будзем уже частавацца, а зараз адказны момант пагружэння ў музыку і фармавання нашых клёцак. Але спачатку я ўсё ж такі ў рондаль нашу каструльку, глядзіце, дадам колькі лісцікаў лаўрушачкі. Два? Все, Іван Іванович сказаў 2, болей не буду. Хацеў 3 ці 4, ну ладно. І трэба крыху пасаліць. Так само Іван Іванович выбраў нейкую залатую лыжку. Не абы што. На шчасце. На шчасце. Крыху падсаліць вадзічку. Шмат я не люблю саліць, лепей хай кожны сам сабе падсоліць. Ну і што ж, паехалі. Можна, канешне, ручкі смачыць, але я неяк уже прызвычаюся так. Глядзіце, все просто. Трэба ўзяць вось, ну, невялічкую колькасць такую. У мяне бабуля, прабабуля, яны рабілі такія вялікія. І яны, калі казалі мне, што я кажу, бабуля, я зараз сёння буду гатаваць клёцкі, яна казала, о, гэта ж там 1,5-2 гадзіны чакаць. Я кажу, які 1,5-2 гадзіны, хвілін 40 і ўсё. Не можа быць. А я раблю іх невялічкімі. Каб хутчэй. Вось распляскалі, і потым вось так невялічкі хоп, кавалачак фаршу взяли, тую самую душу, і зверху бярем, зноў-таки распляскалі, бачыце, просто вялікім пальцем, шлёп зверху, і вось так зрабілі вот такі сняжок. Гэтай зімой на снег небагата было, так. Будуць у нас такія клёцкі. І пажадана, канешне, бачыце, яны вельмі такі пяшчотныя, пакласці на лыжку і лыжачкай акуратненько, вось так, хоп, рондаль, каб яны не разваліліся. Ну што, лепім далей. Лепім далей. Трэба ж, каб на ўсіх хапіла. У нас яшчэ і аператары, і кіроўцы, і ўсе бедныя. Вельмі сур'ёзны быў кастынг на адбор. Ну, так. Толькі тыя людзі, хто любіць вельмі паесці. І нацыянальную. Так, і хто ў гэтым яшчэ і разбіраецца. Не ўсё так. Лёгенька. Вось такія прыгожыя штукі у нас атрымаюцца. Не бойцеся ніколі нічога рабіць, бачыце, зноў-такі паўтаруся, мы абсалютна не маем ніякай адукацыі, мы не кухары, не профі. Хтосьці нас можа тут зараз крытыкаваць, якія шэф-павары, але, ну што зробіш, мы вось такія любім вельмі гатаваць, і галоўнае, што гэтыя стравы хацелася б, так, Іван Іванович, якая у нас мэта? Колькі страваў пазабыта, а яны ёсць. Ёсць жа даследчыкі, той жа Алесь Белы шмат так кніжак зрабіў. Шмат у якіх рэстарацыях і кавярнях робяць бізнес-ланчы. А можа я не хачу які-небудзь там заморскі салат з крэветкамі, я хачу клёцкі паесці, а няма дзе. Дык во карыстайцеся, глядзіце, бясплатна глядзіце. І записвайце. Можа хто стартап такі зробіць. Зараз пакладу, каб некалькі. А давайте вот так парочку и пойдем закинем разом с вами. Ну, под такую пригожую музыку и закидываем. Глядите. Хопа. Оп. Хоп. И сюда. Ну что ж, сябры, наши клёцки с душами уже готовые. Глядзіце, нам засталося толькі ўсё гэта зрабіць, ну прыгожа ж трэба, правда? Сметанкі. Сметанкі, вось, сметанкі. Сметанкі можам шчодра, вось так, вялікай лыжкай, не гэтымі маленечкамі, а вось так. Во! Сметана густая, каб жмотіцца. Сметанкі і давайте яшчэ... Зелянінкі. Зелянінкі абавязкова. Давайте вось так. Все, Іван Іванович, приймайте працю. Подобається? Ну, пах вельмі подобається. Цудовний. Давайте ведаеце, що зробимо. Зараз ми ось так. Хоп, надрізаємо. І ось так. З зеленинкою?
і з зелянінкою. Можна ще більш дробне, бо гаряченька ж одразу з плити. Головне, каб операторы не стратили притомнасць. Можа так. Калі раптам побачыце, што все, картинка згубілася, гэта значыцца, аператары ўжо страцілі прытомнасць. Калі ласка, відэлец і можам ужо частавацца. І потым людзям ж, а як мы людзям распавядзем? Ці смачна было? Ну, ім застаецца толькі верыць. Тут Душа сустрэла маю душу. тая душа з нашымі душамі сустрэліся. Так. Сябры, гатуйце, не бойцеся, гэта вельмі проста. Вы бачылі, гэта хутка. Проста і можа зрабіць кожны, нават маленькае дзіцё. Не кажучы ўжо пра дарослых мужчыны. Пайдзіце зараз на кухню і згатуйце для сваіх любых, для сваёй сям'і вось такое прыгожую, смачную страву. І не забывайце спяваць. Спяваць, таму што у нас як называецца? Еш, пакуль не запяеш. Вось мы зараз крыху яшчэ пад'ямо і пачнем ужо спяваць. Можа, заспявайце што-небудзь яшчэ напрыканцы? Вясёлы. Вясёлую. Давайте, відэлец, каб не замінаў. Добре тому, хто вечорок не знає, ой, по начинях ходить, дай ножок не збиває. Цуд, смачна есці, ешце, пакуль не запяеце. Усяго добрага, да сустрэчы. До сустрэчы. Пакуль не запяєш. Прадукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач.